Okay, good afternoon, everyone. This is my first time in Belarus, so I'm very privileged to be here. I've not done a translated keynote before, so I'm not sure if I should pause or if you're all going to get translations in the ear. Veronica, you have to help me. So I'll try and go slow and work out how to do it. And I've got 2 clickers here to kind of go through everything. Ross, excuse me. Okay. So we should check if everything is okay. Ті чутно вам? Ті працює? Во всіх все працює? Класно. Все. Okay. Okay. Thank you. All right. Okay, so I've been a teacher for 25 years. I've been working in high schools in London all that time. I qualified as a design and technology teacher, so in 1993. Subject disciplines are graphics, food technology, textiles, so I'm very, very creative. I was a school leader up to vice principal. Я був так само керівником школи, намісником директора у великій школі у Лондоні. Так що діти біля 1700 чоловік і 250 наставників. Так що я займався наставниками, їх розвиттям і так само всіми учнями. I started blogging as Teacher Toolkit. Я став писати блог. Teacher Toolkit називався, інструменти для наставників. Мені цікаві були різні соціальні сітки. І ось коли подумати про презентацію сьогодні зранку, я задавав різні питання 12 років у соціальних сітках. І це створило для мене аудиторію. Я хотів довідатися більше про систему, що працює, як я ліпше мог працювати. І фактично я просто досилав питання у Твіттері, коли я не ведав питання. Я тоді у аудиторії запитувався, які питання є. Так само я відказувала. І тепер у мене вельми шмат фоловерів. Більше за 10 мільйонів читачів на моєму веб-сайті. І це допомогло мені зрозуміти аналітику поведінки наставників. На що клікають наставники, що вони читають, як довго вони це читають, які теми, в який час дня, в який сезон академічного року. І всі ось ці дані дозволили мені зрозуміти, які виклики стоять перед наставниками. І веб-сайт – це не тільки про Англію. Здається, що всі у світі його читають. Це стало фактично для мене працею на повний працівний день, коли я все ще спробував бути намісником директора. І тому останні 2 роки я вирішив подорожничати по Великобританії, по всьому світі, працювати з наставниками, ділитися ідеями. Я не ведаю всі відкази. Видите, я одразу кажу, що я не ведаю відказу, я просто спробую знайти ці відкази, задаючи питання. І задаючи вельми шмат питань, я все більше і більше отримую відео. І що це робить? Особливо у соціальних сітках, що отримується? Це робить мене таким впливовим чоловіком. Ось колега після панелі тут виступала в попередній сесії, і вона казала про ту силу, про ту владу, яка ось тут у нас зараз в аудиторії. Ми говоримо не про уряд, ми говоримо не про батьків, про наставників, які з'являються експертами. Нам треба думати, куди не керувати наших дітей, не керувати наше громадство, улучшено з білоруськими дітьми. Ви з'являєтеся такими кваліфікованими експертами. Ось коли ви зараз сфоткаєте цей слайд, або запишете цей лінк, цю посилку, ось докладно треба, щоб CPD були великими літерами, щоб ця посилка спрацювала. І ви тоді
потрапіце на старонку майго веб-сайта, дзе можна будзе прачытаць больш літаратуры, больш артыкулаў, тое, што я сёння вам не паспею распавесці. Сёння я буду казаць пра фідбэк для настаўнікаў, а заўтра мы будзем казаць пра даследаванні, якім чынам настаўнікі могуць узяць кантроль над імі. Добра, вось гэта я хацеў бы сёння зрабіць дасягнуць наступных мэтаў. Я ўвогуле вельмі цікаўлюся сацыялогіяй і праз сацыяльныя сеткі, як настаўнікі могуць кантраляваць гэта. Ўвогуле вельмі цікава, што настаўнікі ў суботу сюды прыходзяць і хочуць атрымаць гэтыя новыя веды, новыя вынікі. І што яны робяць? Яны кідаюць выклік свайму ўспрыманню, яны спрабуюць зразумець, што лепш будзе працаваць, тое, што не зможа ім даць урад ці хто-небудзь іншае. Наступная мэта – гэта паменшыць памер працоўнай нагрузкі, таму што ўсе стомленыя, ўсе ўвесь час занятыя, і трэба зрабіць як мага больш эфектыўных інструментаў, каб паменшыць памер працоўнай нагрузкі і павялічыць эфектыўнасць працы дзяцей у класе. Так што наступны воркшоп, які я буду рабіць, гэта якраз будзе пра гэта. Як зрабіць такія эфектыўныя інструменты, каб вам лягчэй было як настаўніку, а дзеці працавалі больш эфектыўна. І апошняе прапанаваць пэўныя ідэі даследавання. І тут я, калі буду казаць пра даследаванне, я адмыслова буду так вельмі павольна, вельмі так сумнавата, можа быць, будзе, а пасля будзе зноўку цікавей. Гэта адмыслова будзе зроблена. Добра. So friends, if you're missing the headphones, you can go to the first floor and then you can see and hear the broadcast with translation. Thank you. Вы можете паглядзець вось на гэтыя плакаты з мабільнага тэлефона. Вось гэта адрес. Я хочу атрымаць фідбэк. Я пытанне задаваў, якое? Якія у вас праблемы з вашай працоўнай нагрузкай? Гэта пытанне было. Гэта пытанне, якія у вас праблемы з працоўнай нагрузкай. За праблем я не магу вам паказаць тыя дадзеныя адразу на экране, але я вам покажу на сваім лэптопе. Кацярына, можа быць, мне дапаможа. Вось тут у мяне вынікі, і перакладчык, можа быць, можа дапамагчы. То есть, што людзі казалі, з'яўляецца вашым выклікам як настаўнікам. Самыя вялікія словы, якія у нас тут самыя вялікія словы? There was tutor, teachers, work, cooperation. If you've not connected, you could take a photo. Вопросы, которые возникают, это сотрудничество, умение работать учителей, немного техники, дальше повсеместное. Да. Вопросы с тем, чтобы учить по-новому. Сотрудничество. Дальше. Количество учебного материала, который должны они усвоить в рамках образовательного стандарта. Повсеместная нагрузка. Дальше. Нет отчетов. Вопрос выбора. Дальше что? Еще вопросы. So the largest ones are the most popular in the room. Сотрудничество, еще раз, сотрудничество. Так. Мотивация, нагрузка учащихся, форма взаимоотношения. И, конечно, дети, учащиеся. Okay. So what's the most popular in the room? Что, как вы считаете, самая популярная проблема, которая возникает у вас? И вопрос, который требует обсуждения. What's this one in English? Да. Sure. It's cooperation, yes. Okay. Working together. Okay. So then tutors, students, motivation. Сотрудничество, праца разом, студенти, мотивація. Дякую велике усім. Я те саме питання задавав за останні 2 роки. Сам насам. З 20 тисячами наставників я поспів поговорити по всьому світі. І саме перше питання – це були дзьонники або журнали класні. І так само у Твіттері, коли я онлайн, це питання задавав у соціальних сетках. У Твіттері
the leadership of the school. Там казали, што кіраўніцтва школы самым вялікім праблемай з'яўляецца тых, хто кантралюе тое, што робяць настаўнікі. Зразумела, што кантэкст гэта вельмі важны. Я зараз збольшага кажу пра, можа быць, брытанскую адукацыйную сістэму, калі я езджу ў брытанскія школы. У самых розных краінах тое самае я чую, відаць таму, што гэтыя школы таксама па брытанскай сістэме працуюць. Вельмі вялікая ціск на настаўнікаў, каб настаўнік пісаў правільныя справаздачы, адказваў на e-mailы. Ось такія пытанні. Давайте зараз пройдземся праз некаторыя пытанні, некаторыя рашэнні і падумаем, што ў вашай школе ў Беларусі, дзе вы знаходзіцеся. Таму што трэба, каб было дзесь пасярэдзіне. Гэта самае лепшае было. Вось гэта 2014 года доклад з Англіі. 34 тысячи настаўнікаў адказала. І вы можете паглядзець, што 56% настаўнікаў сказалі, што яны увесь час робяць. Запісы нейкія, справаздачы і так далей. Наступныя 53% адзнакі. Праверка працаў, што вось 30 вучняў, значит, трэба 30 працаў праверыць, і калі у нас там 30-50 гадзінаў на тыдзень, увесь час трэба правяраць розныя працы і выстаўляюць адзнакі. Яшчэ адна, зборы настаўнікаў, сходы настаўнікаў. Падыміце, калі ласка, рукі, каму падабаюцца сходы настаўнікаў, збірацца. Давайте яшчэ раз, каму падабаецца збірацца настаўнікамі, сходы настаўніцкія. Нікому не падабаюцца сходы. Навошта нам патрэбныя тады? Ну, мне падабаюцца сходы, калі я магу там сустрэцца з кімсьці, выпіць гарбаткі, можа быць, торт паесці. І калі мне не кажуць нешта, што там я спазніўся, напрыклад, і калі я магу таксама штосьці сказаць, а не адзін чалавек увесь час толькі кажа. І таксама даследаванне кажа, што калі сустрэча адбываецца стоячы, тады яна будзе хутчэй адбывацца. І я прапаную вам, напрыклад, калі у вас сустрэча з такім цяжкім бацьком, тады лепш не сядаць, тады сустрэча пройдзе хутчэй. Такая вам парада. We're all talking about mental health today, which I think is a good thing. So if часто кажем про психологічне здароўе, і гэта добра, і калі я думаю, што можна кагосьці іншага адправіць пагуляць вакол школы, то і сябе добра адправіць пагуляць. Гэта таксама добра, можна сам насам пагаварыць і вакол сваёй школы прайсці. І калі вы ніколі не выходзіце са свайго класа, то я раю таксама прайсціся дзесьці, паглядзець на дзіцячыя пляцоўкі вакол школы і так далей. Так што, калі нам не падабаюцца сустрэчы, можа быць, іх не варта рабіць, асабліва не варта сядаць і сядзець дзесьці ў аўдыторыі ўвесь час. Наступнае пытанне. Чаму настаўнікі сыходзяць з прафесіі? Гэта таксама апытанне тысячы настаўнікаў у Брытаніі. Якая самая вялікая прычына, чаму яны сыходзяць з настаўніцтва? Працоўная нагрузка, гэта вось тут. Яшчэ якія ёсць прычыны, але не такія вялікія. У нас ёсць такая служба, называецца Ofsted, альбо Управление стандартаў адукацыі. Яны кантралююць стандарты адукацыі, яны кантралююць кіраўніцтва школ. І пасля вся гэта працоўная нагрузка пераходзіць ад дырэктароў да настаўнікаў. Наступная прычына – гэта дрэнныя паводзіны вучняў і заробкі. Таму што ўсім хочацца зарабляць больш грошай. Мы ўсе працуем з цяжкімі дзецьмі, але яны не самыя вялікія прычыны, чаму людзі сыходзяць з настаўніцтва, а таму што занадта шмат працы ў іх, занадта вялікая працоўная нагрузка. Вось гэты слайд паказвае вам, што з'яўляецца самымі вялікімі прычынамі. Першае – гэта будаваць сям'ю, гадаваць дзяцей. Зразумела, што калі ёсць дзеці, то любая праца цяжкая, цяжэй становіцца, асабліва калі дзеці маленькія. Але таму што калі мы кажам пра настаўнікаў, то часам гэта вельмі рана пачынаецца гэтая праца, і немагчыма, не паспяваюць бацькі завесці дзяцей у яслі альбо дзіцячыя садкі, і гэта можа быць праблемай.
Што можна зрабіць, каб ваши яслі маглі быць у тым жа самым будынку, і вы маглі б раней прыходзіць, але я не думаю, што гэта надта добрая ідэя. Наступны слайд. Гэта брытанская працоўная сіла, гэта статыстыка ад уладаў, 20 гадоў гэтая статыстыка збіралася. Гэта адзін з прыкладаў, тэмы, якой даследаваў, задаваў пытанні, я задаваў пытанні ў Твітары, Інстаграме, і я паказваў гэтую статыстыку, і людзі таксама цікавіліся, што гэта значыць, і я стаў глыбей капаць ва ўрадавыя дакументы, што адбываецца. Я вельмі шмат пісаў на гэтую тэму. Я ведаю, што вы не надта добра бачыце. Вось гэтая калонка тут. Кожны год 20 тысячаў настаўнікаў прыходзіць у дзяржаўныя школы ў Брытаніі. 20-25 тысячаў настаўнікаў, новых настаўнікаў прыходзяць у школы. І вось пасля тут можна пабачыць горызантальна, колькі гадоў яны працуюць настаўнікам. Я ўжо 25 гадоў, мяне тут ужо няма на графіку, але вы бачыце тут 36%. Я пачаў выкладаць, калі мне было 19. Калі я пачынаў, калі мне было б 40, то, можа быць, я мог бы яшчэ выкладаць 25 гадоў. І мне было б 65. Так што тут залежыць ад таго, калі чалавек пачаў. Што я хочу тут паказаць? У Англіі ў дзяржаўных школах 443 тысячы настаўнікаў. Амаль палова мільёна. У мінулым годзе першы раз так атрымалася, што больш настаўнікаў сышло з прафесіі, чым прыйшло ў прафесію. Раней такога ніколі не было. І гэта вельмі такая хвалюючая паттерн, праблемная сістэма. І вельмі часта палітыкі могуць сказаць бацькам, што настаўнікі звычайна сыходзяць у першыя 5 год. Але мы бачым, і мы бачым таксама ў навінах, у газетах, што большасць настаўнікаў сыходзіць там каля 40%. Але калі пачытаць глыбей, то вось самае звычайна сыходзіць все ж такі за апошнія 2-3 гады. То есть з таго моманту, як людзі атрымалі кваліфікацыю настаўніка, і сыходзяць вельмі хутка страты настаўнікаў. Таму што калі я настаўнік, я мушу на кагосьці спадзявацца, хто б мне дапамог вырашыць пэўныя складаныя праблемы. Больш дасведчаныя настаўнікі, якія нам дапамогуць. Але ў нас у Англіі такая мадэль, што мы хутчэй прапануем маладым настаўнікам больш заробак і, канешне, там і жыццё рознае можа быць там хтосьці ў сям'і памёр, альбо хтосьці наадварот нарадзіўся, альбо трэба плаціць арэнду, трэба плаціць за кватэру. І калі вы атрымліваеце больш досведу, але урад вам не прапануе больш грошай за гэтую працу, вы думаеце, можа быць, пайсці куды-небудзь у бізнес, па камерцыю і не мець столькі праблемы з нагрузкай. І атрымліваецца, што няма вось гэтых больш такіх мудрых, больш кваліфікаваных настаўнікаў, якія маглі б дапамагчы маладзейшаму пакаленню. Гэтыя дадзеныя пачынаюцца ў 2017 годзе. І у нас зараз такі дзіцячы бум, то есть пачатковай школе з 4 до 11 гадоў. Калі гэтыя дзеці прыйдуць у старэйшую школу, нам патрабіцца ў 2 разы больш настаўнікаў к 2025 году. У 2 разы больш. А цяпер мы змагаемся за тое, каб атрымаць вось столькі, колькі ў нас раней было, каб яны не сыходзілі. Добра, вось гэты слайд паказвае, колькі настаўнікаў, 350 тысячаў настаўнікаў, кваліфікаваных настаўнікаў у Англіі, якія цяпер не працуюць у школах. Так што у нас ёсць дастаткова настаўнікаў,
з дыпломамі ў школах, але мы іх не можам вярнуць у школы. Яны альбо не прыходзяць зусім, альбо сыходзяць са школы, і мы іх не можам вярнуць. І па прычынах, якія гадаваць дзяцей, альбо недастатковай сям'і, і альбо вы 20 гадоў прапрацавалі, пасля думаеце, што вы хочаце рабіць тое, што вы хочаце рабіць, а не тое, што вам кажуць улады. Вось такі у нас праблемы, але пазітыўныя рэчы я вам таксама пакажу. Вось гэта новае даследаванне, мы паговорым пра параўнанне з міжнароднае параўнанне. Ну, вот гэта за апошнія 20 гадоў сярэднія працоўныя гадзіны. Каля 45 гадзінаў на тыдзень. Але большасць людзей кажа, што нават горш, нават 55 можа быць. Так што памятайце, што гэта сярэдняе з таго, што адказалі апытаныя. 45 для настаўнікаў, для кіраўніцтва школы, дырэктара, замдырэктара, каля 80 гадзінаў на тыдзень. Давайте паглядзім на некаторыя іншыя краіны. Ось ёсць такая арганізацыя ў Арабскіх Эміратах, у Дубаях, якая называецца Варкі, или фундацыя Джемс. І яны робяць такія глобальныя пытанні настаўнікаў. Можа быць, вы бачылі гэта па тэлебачанні, таксама прызывы даюць. І ви бачите, тут різні країни, вельми шмат школи спробують вийти на саме топ рейтинга ПІЗа, наставницького едукаційного рейтингу усіх країн. І з іншого боку, є люди, які кажуть, що механізм оцінки гэтых ведаў не слушны, тому що, звичайно, що наші політики глядять на гэты всі графіки і сказати, каб зрабіць якую выснову, ці мы добра працуем, ці не надто добра працуем, альбо супер добра працуем. І гэта вось якби ідзе ў сістэму і становіцца яшчэ горш. Вось тут у нас успрыманне бацькамі настаўніцкай нагрузкі і настаўніцкага заробку. І вось тут у мяне ёсць Расія, напрыклад. Вось тут, бачыце, Расія. Вось гэтая сіняя кропачка, гэта тое, што бацькі думаюць, як шмат гадзінаў працуюць настаўнікі, а рэчаіснасць нашмат больш вышэйшая. Так што грамадства не думае, што вы працуеце вельмі шмат. Настаўнікі кажуць, я працую вельмі шмат, вельмі вялікая працоўная нагрузка. А з іншага боку, пра грошы, яны думаюць, што вам вельмі шмат плацяць, а ў рэчаіснасці гэта зусім не так. І таму нам трэба рабіць больш. Менавіта таму я выступаю так у сацыяльных сетках, каб змяніць вось гэтае ўспрыманне, дзяліцца правільнай інфармацыяй. У той час, калі у нас ёсць сацыяльныя сеткі, таксама фейк-ньюс, трэба, каб эксперты дзяліліся праўдай і задавалі пытанні. Добра, вось гэты слайд пра заробкі. Што думае грамадства, колькі плацяць настаўнікам і рэчаіснасць. Тут у мяне от Расія няма, выбачайце. Тут ёсць Турцыя, напрыклад. Збольшага вось гэтая кожная кропка, то есть бацькі все адно думаюць, што вось гэта сіні квадрацік гэта бацькі, а шэранькі ромбік гэта настаўнікі. Вось бачыце, бацькі думаюць, што вам плацяць больш, а мы все думаем, што нам плацяць недастаткова. І тое самае з гадзінамі. Мы думаем, што мы працуем вельмі шмат гадзінаў, а людзі думаюць, што не так шмат. Добра. Вось гэта мае сацыяльныя сеткі кожныя 3 месяцы. 17 мільёнаў людзей. Для мяне гэта дастаткова страшнавата бачыць мае твіты. Нават пачатковая школа майго сына таксама сочыць за маімі твітамі, так што мне трэба вельмі удумлівыя твіты пісаць. Я хачу зрабіць сістэму лепшай для ўсіх, і нават для тых настаўнікаў, якія вучаць майго сына, але не стварыць ніякіх праблемаў ні для настаўнікаў, ні для сябе. Таму мне трэба таксама думаць пра тое, чым я дзялюся, якія пасты я пішу. Я спрабую не пісаць твіты, п'ючы віно. Вот такое у мяне ёсць правіла.
Ну і вось кожныя 3 месяцы я гэта раблю. Пачаў гэта ў 2017 годзе і раблю, што я кожныя 3 месяцы. Я запытваюся ў сваіх фолавераў. У мяне каля 2020 тысячаў фолавераў. Каго вініць трэба за гэтую вялікую працоўную нагрузку настаўнікаў. То есть мы запытваемся, ці гэта улады, ці гэта вось гэтыя школьныя інспектары, альбо гэта кіраўніцтва школы, альбо гэта самі настаўнікі. Звычка ў іх такая. Ну вось, напрыклад, звычка настаўніка, што мне трэба выставіць адзнакі за кожную працу, кожным сшытку, просто потому што мне здаецца, што так вот лепш. Нават калі гэта значыць, што я 3 гадзіны ў нядзелю працую. І вось калі запытацца ў дзяцей, ёсць даследаванне, што лепш з імі гаварыць і проста даваць такую зваротную сувязь, чым кожны раз пісаць адзнакі ім у сшытках. Вось такія ў мяне ёсць вынікі даследавання. Вось такія яшчэ розныя паведамленні, прыклады паведамленняў, якія атрымліваю ад настаўнікаў праз сацыяльныя сеткі кожны дзень. Вельмі шмат пазітыўных, але хочу падзяліцца некаторымі не такімі станоўчымі. Вось гэты, напрыклад, кажа, што нікому не падабаюцца сходы, але трэба хадзіць на гэтыя настаўніцкія сходы, нават калі там дзіця захварэла. Гэта настаўнік, і ягоная жонка таксама настаўніца. І намеснік дырэктара сказаў, не, табе трэба прыйсці на сход. І я ведаю, што гэтыя настаўнікі зараз сышлі з нашай школы. Настаўнікі сыходзяць са школаў з-за кіраўніцтва школаў. Не з-за школы самой па сабе, а з-за таго, за тых людзей, якія прымаюць рашэнні, за тых рашэнняў, якія яны прымаюць. Таму што школа можа дазволіць табе развівацца. Як выглядае, напрыклад, тая зямля, калі ты пачынаеш штосьці вырошчваць, і праз 20 гадоў, ці дастаткова яшчэ добрая глеба, якая вам дазволіць вучыцца і дзяліцца, таму што вельмі шмат школаў, асабліва ў Англіі, я ўпэўнены, што ў Беларусі таксама ёсць такія, дзе вас прымушаюць замоўчваць свае вынікі, па вас топчуцца па вашай глебе, не дазваляюць дзяліцца імі. І яшчэ, напрыклад, яшчэ одно паведамленне, месседж у сацыяльных сетках. Тут кажуць пра тое, што іх прымушаюць пісаць усе розныя планы урокаў, розныя справаздачы. Важна гэта ці не, вот важна пісаць гэта як патрабаванне. І ёсць такое даследаванне, которое кажа, што дэталёвая... Няма такіх даследаванняў, якія кажуць, што дэталёвыя планы навучання павялічваюць якасць урока альбо павялічаць якасць настаўніка. Але што гэта насамрэч дазваляе? Што калі я кіраўнік школы, можа быць, не надта добры, але гэта мне дазваляе глядзець, хто што робіць і такім чынам кантраляваць. Я вельмі шмат школаў наведаў за апошнія 2 гады. Ніводная школа, нават калі іх, напрыклад, вельмі выдатныя вынікі іспытаў альбо вельмі кепскія, ніводная школа не сказала, што іх ёсць паслядоўнасць. Будь гэта школа з 10 настаўнікамі альбо 100 настаўнікамі. Калі мы пачынаем гэта рабіць, мы адразу таксама будзем мець праблемы. Таму трэба не мець нешта такое сярэдняе. Не надта шмат паглыбляцца ў гэта, але, канешне, не адпускаць занадта. Дазваляць настаўнікам дзяліцца сваімі ведамі і экспертнымі ведамі, каб яны развіваліся. І хочу таксама сказаць, што мы ўсе маем псіхалагічнае, псіхічнае здароўе, але не шмат пра гэта гаворым, асабліва на працоўным месцы. І вельмі добра, калі шмат розных зорак гавораць пра псіхічнае здароўе. Здаецца, тыдзень таму быў дзень псіхічнага здароўя. Калі вы гаворыце з кімсьці і запытваецеся, як твае справы, добра, калі у цябе не ўсё добра. Мы ўсе маем свае рэчы, з якімі мы змагаемся, і часам мы не надта сябе добра адчуваем. І вось 2 тыдні пасля таго інспектор прыйшоў у школу і закрыў школу, таму што яна была не надта добрая. Таму што ў сацыяльных сетках мне вельмі шмат людзей гавораць, што гэта цудоўная ідэя, яны мне дапамагаюць. Але калі інспектары прыходзяць у школу, там дзень, 1,5, 2 дні, ім не падабаецца то, што яны бачаць.
Так што для мяне гэта было не надта добра псіхічна, вельмі шмат настаўнікаў сышло, вельмі шмат людзей пацярпела. І можна сказаць, што і праз 2 гады не асабліва нічога змянілася. Вельмі шмат людзей сышло. Вось гэта я ў 6 раніцы. Бачыце, блефарыт, гэта інфекцыя вока. То есть я вось такім чынам вытрымаў усе гэтыя ціскі, гэтыя праблемы ад візіта інспекцыі. Дырэктара знялі, хаця пра гэта доўга не гаварылі. У мяне там крывацёк быў з носа, дыарэя, бяссонніца, проста ад гэтага ўсяго стрэсу. Я заўсёды выбірала працаваць у самых складаных, самых цяжкіх школах, там, дзе вучні з бедных сем'яў, уразлівых сем'яў. У маёй апошняй школе вучні гаварылі на 75 розных мовах. І калі я згубіў сваю працу з-за таго, што было занадта шмат, не было столькі вакансій, і ў 2011 годзе і я стаў блогерам, і калі школу закрылі, я подумала, што мне не варта тут заставацца і не варта дырэктару працаваць толькі на палову працоўнага часу. І я вырашыў сысці з гэтай школы і ездзіць і дзяліцца сваімі ідэямі з настаўнікамі з розных краінаў, у іншых краінах, у нашай краіне. У нас зараз сапраўды такі крызіс, такая мадэль, которая выпіхвае настаўнікаў са школы, можа быць, выпадкова. Але давайте я больш падрабязна паговору пра гэта ў маім воркшопе. Але ў Англіі десяткі гадоў у нас ёсць такі працэс, калі хтосьці прыйдзе назіраць за вашым урокам і пасля паставіць крыжыкі ў слупках, ці там ты вельмі добра, ці не надта добра. І за 20-30 хвілінаў цябе вось так вось судзяць, атрымліваецца. Я 20 гадоў выкладаю, хтосьці прыходзіць у маю аўдыторыю і судзіць маё паводзіны на працягу 20-30 хвілін. Вось што мы робім адзін з адным. Я не думаю, што гэта адбываецца ў медыцыне альбо ў псіхалогіі. Я думаю, што нам трэба карыстацца вынікамі даследаванняў, якія больш надзейныя, якія кажуць, што трэба матываваць настаўнікаў развівацца, а не вот так вось крытыкаваць іх. І я хочу падзяліцца тымі вынікамі даследаванняў, якія я знайшоў падчас сваіх падарожжаў. Я зараз раблю PhD в Кембриджы, і я спрабую зразумець, як я і іншыя людзі, якія дзеляцца сваімі ідэямі, якія ўплываюць на тое, што спрабуе зрабіць урад. І такія вось у мяне ёсць 4. Так, у мяне тут клікер не працуе. А, не, здаецца, працуе. Ну, вось. Вось такія 4 у мяне тэмы даследавання. Першая – гэта дэмакратыя. Все могуць падзяліцца сваім поглядам, то есть ва ўсіх краінах. Ну, конечно, ёсць такія краіны, дзе ўрад кажа, не можаш. Калі я паехаў у Кітай, то там вельмі шмат слайдаў было, якімі я не мог скарыстацца. Пра Google, напрыклад, таму што нельга там карыстацца Google. Далее стыпендыі на навучанне, каб стаць лепшымі настаўнікамі, развівацца, ездзіць у розныя краіны і дзяліцца сваімі ідэямі. Трэцяе, гэта вельмі добры прыклад, таму што шмат якіх спосабах вы ўсе актывісты, таму што вы дзеліцеся сваімі ідэямі, свой вольны час, не ў працоўны час. Некаторыя людзі ствараюць петыцыі альбо робяць відэа, распаўсюджваюць інфармацыю ў Твітары, Ютубе. Так што зараз кожны чалавек можа быць журналістам. І я зараз, як настаўнік, магу падзяліцца сваімі
всеми, не только со своим классом, а со всем светом. И солидарность, потому что мы можем збираться у группы. Сегодня, например, все выступали и сказали, я вот роблю щось там з письменністю, або з уразливими групами і так далі. Люди знаходять свою нішу, вони доведаються, що їм треба для розвиття професійного у гэтым накірунку. Так що на протягу своїх 10 років соціальних СМІ, в соціальних сетках я вельми шмат бачу, що зробили наставники, як міняється адукаційна політика в залежності від того, що роблять наставники. Ось гэты університет, Рутгерс університет у Америці, і він параўноўвае у сваім даследаванні адрозненні паміж любым чалавекам, якія робяць вось такія рэчы у сацыяльных сетках. Подумайте про Кім Кардашьян, ну, селфи. Ганна Бонд по-беларуску. Беларуская адпаведнік Ганна Бонд. І яны просто просяць, подзяліцеся маімі фоткамі, подзяліцеся маімі відэа, лайкайце мяне. Вось такія эгоістычныя блогеры. Яны просто хочуць увагі, яны скажуць што-небудзь контраверсійнае, штосьці супярэчлівае. То есть яны таких людей называют я-форматор. И чему я сегодня тут на сцене выступаю? Потому что я занимался тем, что я называю информацией, информаторской працей. Что робят наставники? Они робят наступные речи. На протягу 10 годов на моем веб-сайте я делился такими ось ідеями, ресурсами бесплатно, каб передаваць гэта наступным пакаленням. Я месяц тому робил интервью з одним навукоўцам, і яна сказала, што ёсць адмысловае месца ў пекле для настаўнікаў, якія не дзеляцца сваімі ведамі. Так што, калі ласка, дзяліцеся. Дзяліцеся. Другое, гэта стварэнне ідэю, контента. Третье, гэта шукайце ресурсы, дзяліцеся імі. І четвертое, мне гэта вельмі падабаецца. Гэта што значыць? Калі мне што падабаецца, я прызнаю гэта, пакажу іншым. Паглядзіце, ідзіце туды, у гэтай школе гэтаму навучаць, яны вам дапамогуць. І шарце інфармацыю іншых, ретвіце іншых. Потому что я что скажу, что у меня такая великая аудитория у Твиттера, потому что я гэта роблю вельми долго. Я не эксперт, я не хочу сказать, что я некий там эксперт. Я просто наставник, я просто спробую задавать питания и доведаться еще больше и больше. Я вельми злуюся, коли мне наставник каже, що Рос, ти такий цудовний, такий класний, такий відомий, а я просто наставник, що я можу зробити? Як я раніше сказав, ви з'являєтеся силою, руховиком того, що може здаритися з едукацією у Мінську. Не батьки, не політики. Мені здається, це вельми важливо, тому що ми можемо отримати від них підтримку, або, наоборот, виклики, але ви експерти, ви працюєте, може бути, вже год, або 30 років з дітьми, ви розумієте психологію дітей, як зробити так, щоб клас працював, як виростити дитя, і це треба відзначати все більше і більше. Чим я хотів би тут поділитися? Може бути, мої самі основні такі поради. Є ось така книга Twitter Power 3.0. Не ведаю, ці вона перекладена. Але ось тут є такі 5 основних речей. Лайкай, ведай, довіряй, купляй і ділися. Я вам дам приклад. Коли ви пойдете на мой веб-сайт, або побачите, що наставник каже, о, мені подобається ця ідея. І ви побачите гэта ось червоне лого, і пам'ятаєте, що гэта, наприклад, я, Рос, і ви такі, я довіряю гэтай інформації, гэта добрая крыніца веду. І тоді, може бути, я можу купити гэтую книгу, або заплатити гроші, пойти на нейкі тренінг, і після поділюся гэтай ідеєю. Гэта ось така ось схема онлайн-свету. Вам треба ведаць, хто гэта чалавек, ці каб ён быў крыніцай даверу.
І ось як ми, звичайно, поступаємо в соціальних сетках. Нам подобаються некоторі люди, ми довідуємося про їх, ми довіряємо їх, і ми ділимося їми, ми довіряємо їм. І, наприклад, коли я поштальйон, я грукуюся вам у двері, і я вам подобаюся. Добре? І ось я приходжу, я грукуюся вам у двері, і ось на стол, я вам принес лист, і ви вже відаєте мене. Наступний раз я вам приношу посилку, і ви мені вже довіряєте, що я вам приношу пошту. А що, коли б я сказала, ось тут у мене марки є на 1 євро, і коли ви мені, я вам подобаюся, ви відаєте мене, ви довіряєте мені, то ви, можливо, купите ці марки. І у рэчаіснасці таксама важна памятаць пра гэтыя асноўныя пункты працы сацыяльных сетак, таму што уявіце сабе, што вам, напрыклад, 10, і вы бачыце весь гэты гвалт, іншыя рэчы на Твиттары, на Інстаграме. Гэта даволі новая рэч для нас, і нам і таксама вельмі важна рэгуляваць гэты працэс. Менавіта таму патрэбна заўсёды настаўнік у класе, каб гэты працэс рэгуляваць. Тут вось не надта добра бачна на гэтай карціне, но гэта такая хутчэй такія сацыяльныя сеткі, як ва ўсім свеце, як яны адбываюцца, хто з кім гаворыць. І вось тут розныя платформы сацыяльных сетак, і тут можна выбраць розныя ключавыя словы. Беларусь, і, напрыклад, страта настаўнікаў, то есть колькі настаўнікаў сыходзіць са школы ў беларускіх праз 5 гадоў. І можна вось такую мапу пабудаваць, каб паглядзець паттерны паводзінаў. Даволі цікавыя рэчы можна пабачыць у сацыяльных сетках. Чым я ўжо хочу скончыць, гэта што апошнія годы, калі я ездзіў у школу, я вось прывёз розныя кніжкі для прызоў, і Кацярына іх раздасць. Я проста выбраў 10 школаў, якія вельмі розныя ў Брытаніі. Это не то, что на самые лепшие школы. Это просто звычайные школы. И во всех школах подобные выклики перед усімі школами стоять. Оценивание программы, паводзіны вучняў, не так добра, не так шмат грошей, будынки добрые альбо недобрые. Подобные вельмі выклики стоять перед школами. И я хотела бы просто показать некоторые школы, якія у одной со сфераў працуе вельмі добра. Я вам покажу гэта вельмі хутка. 10 школаў, вось такая ёсць мапа Англіі, тых месцаў, дзе я ездзіў. Ну да, бачыце, каля 80 тысяч міль я праехаў за 2 гады. Вельмі шмат школаў наведаў, каля мора, каля гораў, у гарадах, самыя розныя школы былі. Я выбраў 10 школ, вось па гэтых прычынах я хацеў гэта зрабіць. Першае, гэта тое, што ў Великабрытаніі цудоўная праца у некаторых школах ідзе. Беларусі, можа быць, таксама у некаторых школах ідзе цудоўная праца. Я хацеў бы змяніць разуменне грамадства, палітыкі, бацькоў, каб яны адзначалі гэта таксама. І я хацеў сказаць, што все складаней праграмы, складаней іспыты. У нас все менш і менш настаўнікаў, менш грошай, але вынікі іспытаў все лепш і лепш. І я бы сказаў, што настаўнікі цудоўна працуюць, таму што з меншымі рэсурсамі, з больш высокімі стандартамі. Цынічны палітык можа сказаць, можа быць, далей працягваць вось гэтую мадэль, менш траціць і атрымліваць лепшыя вынікі. Гэта значыць, што больш ціску, больш працы для настаўнікаў, і настаўнікі сыходзяць. А што нам трэба? Нам трэба больш інвестыцый, дазволіць настаўнікам быць экспертамі, каб настаўнікі фарміравалі грамадства і дапамагалі дзецям з найбольш бедных і ўразлівых групаў. Не ведаю, ці гэта характэрна для Беларусі, але у Англіі у нас ёсць такая сістэма, калі школы спаборнічаюць адна з адной. Нас матывуюць спаборнічаць, а не дзеліцца ідэямі. Настаўнікаў таксама. І вынік гэта тое, што вельмі шмат
Школа стараецца адпавядаць усім вынікам іспытаў, каб выйсці наверх з гэтай вялікай табліцы. Настаўнікі таксама робяць розныя рэчы. Як я гэта рабіў? Ну, вось школы. Адна школа ў Шатландыі, адна школа ў Уэльсе і астатнія ў Англіі. Я вельмі коротка раскажу пра гэта. Таксама гаварыў з настаўнікамі ў Паўночнай Ірландыі, рабіў вельмі шмат інтэрв'ю. 10 тысячаў розных дадзеных я сабраў для аналізу. І вельмі коротка, мне яшчэ 15 хвілін засталося. Вось гэта Блэкпул. Гэта вельмі такая бедная мясцовасць, там вельмі шмат атлушчэння бедных людзей. Але вельмі высокія у іх адзнакі. У іх там 500 вучняў, і у ўсіх вучняў там ёсць лэптопы, ноутбукі. І што яны робяць? Яны даюць станоўчую фідбэк, станоўчую адзнаку. То есть яны не ацэнкі ставяць, а яны хутчэй гавораць з дзецьмі, хутчэй як коучы працуюць. Наступная школа у Ноттингеме, у сярэдзіне Англіі, там, дзе вось Робін Гуд бегаў са сваім лукам. Гэта вось адмысловая школа спецыяльная, калі дзяцей выганяюць са школы па розных прычынах. Ведаеце гэтае слово? І як бы куды ім ісці? І вось апошні спосаб атрымаць нейкі дыплом, гэта вось такія школы. Вельмі часта у Брытаніі гэта дзеці, якія там у нейкіх бандах могуць быць, альбо хутчэй скончыць у бандах. Вельмі такая уразлівая група для таго, каб стаць бандытамі. Таму што вось банды кажуць, яны тут усе разам, іх лягчэй знайсці. Вось гэта школа ў Уэльсе, вельмі далёка ад усіх астатніх школах. Іншая школа за 20 міляў знаходзіцца. Не ведаю, як у Беларусі, але калі ў Англіі снег ідзе, гэта для нас реальна праблема. Часам мы нават закрываем школы, таму што калі нават мала снега выпадае, таму што у нас няма інфраструктуры змагацца з гэтым снегам. Але вось у гэтай школе рэальны снег падае, і там 350 вучняў ад 3 до 16 год. І улады кажуць, што трэба 25 прадметаў выкладаць к узросту 14 гадоў. І у кожным класе толькі 30 вучняў. І што тады? Калі столькі у нас вучняў і столькі прадметаў, то што рабіць? Вельмі мала настаўнікаў, вельмі мала вучняў будзе ў кожным класе. І трэба думаць, як гэта зрабіць, каб некаторыя настаўнікі некалькі прадметаў выкладалі, каб гэта функцыянавала ўсё. І калі яны гэтага не будуць рабіць, школу закрыюць. І таму настаўнікам трэба творча падыходзіць, каб гэта школа захоўвалася для гэтага горада. Некалькі прадметаў адначасова. Наступная школа. Гаррі Поттер. Ведаеце Гаррі Поттера? Вось, бачыце, прыгожы будынак. Я тут меў сіндром самазванца. Я не ведаў, як увогуле ўвайсці сюды, ў гэты будынак. Вось такого кшталту школу наведаць. У Эдинбурге такія людзі, як Тоні Блэр, напрыклад, там вучыўся. Альбо, там, ведаеце, гэтыя гісторыі пра Джеймса Бонда, агента 007. Цудоўная школа, але ўсё адно, у іх ёсць пэўныя праблемы, пэўныя выклікі.
І гэта школа-інтэрнат. Дзеці там жывуць, там яны без сем'яў жывуць. І у пятніцу і ў суботу іх спорт, у нядзелю можна чытаць кнігі, займацца сваімі рэчамі, але настаўнік хутчэй выконвае пэўную ролю бацькоў. Вось такі выклік. Наступная школа. Наступная школа Бристоль. Бристоль – это кокаиновая столица. Кокаин там вельмі распаўсюджаны, найбольш распаўсюджаны у параўнанні з усім злучаным каралевствам. Я учора даведаўся, 25 год займаюся гэтым і толькі зараз узнаў. У Лондоне кокаин і ін'екцыйныя наркотыкі паўмільёна разоў ужываюцца за дзень. І у людзей з сярэдняга класу, у якіх ёсць грошы, каб купляць наркотыкі, там ёсць таксама іншая праслойка народу. Там ёсць людзі, якія больш уражлівыя, якія больш падпадаюць пад бандытызм. Злачынствы з прымяненнем халоднай зброі, ножы. І малыя падлеткі выкарыстоўваюць гэтую зброю і нападаюць, атакуюць людзей. Джэмі Беррі, вядучы настаўнік, пераехаў з маёй школы ў яшчэ больш горшую школу тады. Ён пераехаў і зразумеў, што у настаўнікаў вельмі вялікія праблемы з псіхалагічным фонам. Ён сканцэнтраваў сваю працу над тым, каб зрабіць гэтую школу больш псіхалагічна камфартабельным месцам для настаўнікаў. Вось такія ідэі яны прапагандавалі. Вось гэта адна з старэйшых школ у Брытаніі, гэта Grammar School, то, што называецца Queen Mary Grammar School. Там трэба экзамен, іспыт вытрымаць, каб трапіць у гэтую школу. Чаму у нас гэтая граматычная школа ёсць? Чаму не мець у школы или чаму не ісці ў школу, куды ўсіх дзяцей першапачаткова прымаюць? У Grammar Schools больш разумныя дзеці, дзякуючы гэтым уступным іспытам. Але у гэтых дзяцей таксама ёсць праблемы на гэты раз у вучняў, ёсць праблемы з псіхічным здароўем. Я выбраў гэтую школу, таму што яны вельмі вялікіх поспехаў дасягнулі ў сферы псіхічнага здароўя для дзяцей. Яны атрымалі падзяку ад урада за тое, што яны зрабілі ў плане псіхічнага здароўя. Дувр-Кале, калі ведаеце, там вельмі невялікая адлегласць паміж Францыяй і Великабрытаніяй. Тут до 11 гадоў экзамены, то бок дзеці ў 11 гадоў вытрымліваюць іспыт і трапляюць в эту школу. Хоумвуд не робіць іспытаў, Хоумвуд прымае усіх і таксама нікога не выганяюць, нікога не выключаюць. Там ёсць ферма, там ёсць некаторая прафесійная падрыхтоўка, шэф-повар, ці інжынер, ці механік, класы по механіцы, урокі по механіцы. Больш за 2000 вучняў, 250 настаўнікаў, вельмі шмат працы па інклюзіі, будь ці то вучань суперзорка, ці наадварот, не вельмі паспяховы, вы ўсё роўна члены нашай сям'і. І дзеці такім чынам больш матываваны на поспех. Не ведаю, Кунгскапскален, гэта шведскае слово, наўрад ці вы гэта ведаеце, это школа для ведаў. Школа для ведаў, калі усе дзеці, ці то 11-гадовыя, ці 18-гадовыя, яны побач працуюць. Агульныя дэдлайны, агульныя тэрміны, агульныя, нават яны могуць піцу разам зрабіць у класе, дзе рыхтуюць павароў. І таксама гэта вельмі шмат народу, вельмі шмат дзяцей, якія сумесна працуюць над рознымі праектамі. Вось такая мадэльная школа. Это мадэльны колледж, узоравы колледж. Тут трэба плаціць за тое, каб даслаць сваіх дзяцей туды вучыцца. Это Хелен Пайк, дырэктарка. Што яна увязвае патрэбы навучання вучняў і
пажаданні к выкладанню настаўнікаў. Дзеці атрымліваюць тыя веды, што яны патрабуюць, і настаўнікі адпаведна даюць гэтыя веды. Настаўнікі вельмі падрыхтаваныя ў сваёй галіне, шмат больш падрыхтаваныя, чым бацькі. І настаўнікі, яны прымаюць іспыты, яны збіраюць усе экзаменацыйныя працы, прадстаўляюць адзнакі і бачаць, як іх школа з другімі параўноўваецца. Захад Лондона вельмі вялікая Слаў. Слаў гэта побач з Лонданам. На захад ад Лондона вельмі вялікая разнастайная папуляцыя. Там як Форд, Порше, Макдональдс, там у іх штаб-кватэры. Штаб-кватэры і вельмі шмат менеджераў вышэйшага ланцуга кіравання. І таму там атрымліваецца, што дзяцей гэтых менеджераў вельмі шмат. Школы далучаюць да навучання экспертаў, прафесійныя суполкі, каб паказаць дзецям, куды можна развівацца. І гэта у Англіі, у Шатландыі, у Англіі я бачыў, у них няма грэблі няма на праграме навучання, але яна павінна быць, грэбля павінна там быць, калі дзеці хочуць на море, у мора выходзіць. Даследчая практыка, даследчыя працы, трэба адказваць на пытанні, дзяліцца ў маленькіх групах. Гэта ў тым сэнсе, што мудрасць настаўнікаў перадаецца вучням. І гэта вельмі добрая практыка ў тым сэнсе, што вучні атрымліваюць вельмі добрая якасць ведаў. Гэта Трампінгтон Community College, там у іх 450 вучняў, калі пад завязку напоўніць, 11 пачатковы ўзрост, 11 гадоў, 16 гадоў вышэйшы ўзрост. Толькі 30 настаўнікаў, невялічкая такая школа. Калі настаўнікаў няшмат і школа маленькая, трэба настаўнікам рабіць больш, менш народу, але праблемы тыя ж. І гэта праблема таксама для пачатковай школы, параўнанні з сярэдняй школай. У пачатковай школе настаўнікі, ад іх чакаецца больш разнастайнасці кваліфікацыі. 15 хвілін кожную нядзелю на падрыхтоўку настаўнікаў выдзяляецца. Гэтыя 15 мінут, што гэта? Пагутарыць проста, ці абмеркаваць даследчую нейкую працу, гэта вельмі мала. На нядзелю тым больш. Што трэба? Настаўнік можа працаваць 2 тыдні у сваім класе і дзяліцца потым вынікамі, што пайшло добра, што не пайшло добра. Прафесійнае развіццё трэба быць кожную нядзелю. Гэта не проста дзецям памяць трэніраваць. Трэба гэтую мадэль рабіць і для настаўнікаў, што мы робім, як мы гэта робім на працягу ўсяго акадэмічнага года. Там толькі 5 дзён на год выдзяляецца на такую адукацыйную дзейнасць. 40 у Шанхаі, у Кітаі. Я не ведаю, колькі дзён у вас на гэтую працу выдзяляецца ў Беларусі, але гэта 5 дзён, ці нават менш, чым у нас. Адзін дзень пахвяруйся ім і выдзеліце 10-15 хвілін кожны дзень, ці кожны тыдзень, каб гэтую працу праводзіць, павышэнне кваліфікацыі настаўнікаў. Так, з мапамі ў мяне ўсё. Гэта астатнія слайды. Тут найбольшыя праблемы, найбольшыя моцныя бакі. Тое, што дырэктары кажуць, ці вядучыя настаўнікі, іх моцныя бакі, псіхічнае здароўе, склад вучэбных планаў навучання, выкладання, а праблемы мала грошай, мала фінансавання, сацыяльна-эмацыйныя патрэбы вучняў ці нават спецыяльныя патрэбы не задавальняюцца добра. Настаўнікам трэба дапамога у сэнсе псіхічнага здароўя, у сэнсе баланса праца, адпачынак, каб дасягнуць найлепшых вынікаў. Research, даследаванні. Мне столькі шмат часу даводзіцца праводзіць у класе, што няма часу займацца даследчай работай, калі я настаўнік.
Калі астатнім займацца. Усё гэтае пытанне дуже моцная крыніца інфармацыі. Але што далей з гэтай інфармацыяй рабіць? Гэта вялікае пытанне. Гэта не кантрольная карта, гэта не ліст нейкі кантрольны, гэта не трэба капіраваць, таму што штосьці адпрацуе добра ў вашай школе, а штосьці не адпрацуе. І наадварот. Камусьці гэта можа пайсці на карысць, камусьці не. Трэба як мінімум 2-6 месяцаў апрабаваць і глядзець, што было до і што было пасля гэтай эксперыменту, гэтай апрабацыі. 3 і 4 гэта настаўнікі, моцныя бакі, выкладанне навучання, да, добра, што яны упэўненыя ў сваіх навыках. Але з чым у іх узнікаюць пытанні? Іх псіхічнае здароўе, іх праблемы. Таксама не хапае грошай, не хапае фінансавання. Калі менш грошай, менш настаўнікаў, большая нагрузка на кожнага настаўніка. 30 вучняў, уражлівыя вучні, некаторыя са спецыяльнымі патрэбамі, некаторыя не размаўляюць на агульнай мове для ўсіх, больш і больш праблем. І даследаванне. Настаўнікі не ведаюць, куды кідацца, як гэтым займацца. Так, ключавыя слайды, ключавыя тэзісы. Нейкія практычныя парады, каб зменшыць нагрузку і павялічыць вынікі. Спадзяюся, што гэта на беларускую мову добра пераклалася. Гэта мая ідэя, тое, што я 10 год таму выклаў на сацыяльныя сеткі. План уроку, 5-хвілінны план уроку. 10 мільёнаў спамповак уже з майго сайта. Не запаўняйце формы, забудзьцеся пра формы. Гэта працэс абмеркавання, гэта думка, гэта палёт думкі. Таму думайце. Акцэнт робім на тых мэтах, якія мы праследуем, якія мэты трэба дасягнуць. Чаму гэта важна? Таму што калі дзеці уйдуць ад вас і заўтра прыйдуць, як даведацца, што яны ведаюць тое, што яны даведаліся ўчора. Ці то мнемотэхніка, ці то пытанні, якія можна задаваць, і whiteboard, там вучні вызываем, просім напісаць тое, што ён даведаўся ўчора, ці на канкрэтнае пытанне адказаць. Гэта метад што і як, што і чаму. Калі вы 4-гадовым или 14-гадовым вучням выкладаеце, ці нават дарослым, гэта адзін і той жа прынцып. Яшчэ адна ідэя. У мяне яшчэ будзе мастер-клас, семінар. Я покажу, як я написал 6 книг, 2000 артикулов і яшчэ займаўся асноўнай працай. Voice technology, голос ёсць, распазнанне голосу. Гэта бясплатна, гэта сродак, з якім я працую са сваім уласным тэлефонам. Моя апошняя кніга, я надыктоўваў яе на камп'ютар, выкарыстоўваў Dragon Dictate. Dragon Dictate ёсць на расійскай мове адаптацыя, ён падстройваецца пад ваш акцэнт, пад ваше вымаўленне, граматыку, нават пунктуацыю расстаўляе. Не трэба нават клавіатуры датыкацца, проста дыктуеце і глядзіце, каб правільнае распазнаванне прайшло, распазнанне. І чым больш вы гэта робіце, тым больш машыннае абучэнне, машыннае навучанне падхоплівае ваш голас больш дакладна. Калі дуже шмат не казаць, вельмі добра атрымліваецца. Зараз усё, апошнія слайды засталіся. Славесная зваротная сувязь, я заўтра на семінары буду пра гэта казаць. Калі настаўнікі размаўляюць з вучнямі, а не ставяць адзнакі, гэта некаторым школам усё роўна. У некаторых выпадках гэта паляпшае вынікі іспытаў, таму што настаўнік рэгулярна дае абратную зваротную сувязь дзецям. Таксама ёсць сцэнары, розныя алгарытмы, па гэтаму 5-хвіліннаму алгарытму можна вельмі хутка прапрацаваць з кожным вучнем. Вось 7 школ па Англіі на працягу года гэтыя школы прымалі ўдзел у шматлікіх даследаваннях. Вось даследчае пытанне.
можна увесь год займацца чыста вось гэтым пытаннем. Адзін дзень яны думалі, як адказаць на гэта пытанне, і былі дэбаты. Engagement, уцягнутасць навучэнцаў. Што такое engagement? Гэта лепшыя паводзіны, гэта заданне пытання атрымання адказаў у класе, гэта меншыя эксклюзіі, лепшая пунктуальнасць і гэтак далей. Вельмі шмат аспектаў. Гэты метод я прэзентую заўтра на семінары даследчых рамак, якія мы выкарыстоўваем. Гэта вельмі карысная штука для настаўнікаў. Амаль усё ў мяне. Амаль усё ў мяне. Вось гэта той сцэнар, той скрыпт, які мы выкарыстоўваем. З кнігі лідарства. 4 кропкі, 4 ітэрацыі. Вы можаце нават з бацькамі, з маці татай адпрацаваць і з калегамі. Гэты працэс як частка маёй ДНК. Вось гэта тое, што не ўсё маё, гэта можна спампаваць з вэб-сайта, ўсё гэта прафесійныя настаўнікі, якія дзяліліся са мной, я дзялюся з вамі. Пампуйце, выкарыстоўвайце. Вялікі дзякуй. Thanks a lot for a fantastic talk, right? Вялікі дзякуй за супер прамову. Рос. Вялікі дзякуй. Таму што у нас часу вельмі мала, мы пытання на постэрную сесію перамяшкаем і на прыватная інтэракцыю, прыватная размовы. Так, зараз крыху аб'яваў. Калі ласка, гэтыя прыёмнікі вярніце туды, куды бралі, пасля заканчэння гэтай сесіі. Трэба іх вярнуць туды, куды вы іх бралі. Каб валантэры адзначылі, што гэта былі вы. Гэта першае. Другое, пасля гэтага, вось пасля лекцыі мы разыходзімся на паралельныя сесіі. Вось пасля абеду ўжо мы будзем у паралельных лакацыях. І звярніце ўвагу, што ўсе майстар-класы яны будуць запісвацца. І калі вы хочаце паглядзець адначасова 3 ці 4, вы зможаце зрабіць гэта пазней. Усё будзе запісана. Яшчэ важны момант. Зараз нам трэба ўсім зрабіць фота. І зробім мы гэта адразу, як вы вось вернеце прылады, і мы пойдзем на двор, усе, і валантэры, усе, і мы зробім, якраз надвор'е дазваляе цудоўнае фота. Пачакайце, яшчэ пра постэрную сесію скажу. Вось, пасля будзе абед. Пасля абеду паралельнай сесіі, а у 18:40 мы ўсе сустракаемся тут. І тыя, хто рабіў постэры, і хто не рабіў. Гэта час для агульнай дыскусіі, для размоў прыватных. Мы будзем тут хадзіць, будзе паралельна фуршэт. Таму частуйцеся і ідзіце з ежай і напоямі да сваіх калег. Мэта постэрнай сесіі стварыць умовы для супрацоўніцтва і для зараджэння новых ініцыятыў і праектаў. Як постэрная сесія працуе? 2 словы. Вы знойдзеце свае постэры ў 18:40 і убачыце, які там пазначаны час. Для няцотных постэраў, вы ўжо, можа, заўважылі, стаіць 19:00, 19:30. Што гэта значыць? Што калі у вас такі час для вашага постэра, то вы павінны гэтыя 30 хвілін быць каля свайго постэра. А пасля мы памяняемся. Пасля паўгадзіны стаяць каля сваіх постэраў абавязкова тыя, у каго цотныя нумары. Так? Вось, і тады ўсе з усімі могуць пагаварыць. І яшчэ, калі хтось з вас захоча зрабіць постэр вось сёння, да, вы можаце гэта зрабіць. Вы прыйдзеце о 18:40, вы, напрыклад, не прывезлі з сабой, але ў нас будзе папера, будуць фламастэры, вам выдадуць валантэры вось там, дзе яны зараз збіраюць навушнікі, і вы можаце зрабіць экспрэс-постэр, павесіць яго, вось, і таксама ўдзельнічаць. Усё, вялікі дзякуй за ўвагу.